Вітанкі. Калі вы не ведаеце, хто мы, на сувязі падкаст умоўны. Калі ведаеце, верагодна, у вас ёсць пытанне, куды мы зніклі. Ну, мы таго адпачывалі трошкі, мы выпусцілі 100 рэлсоў, выпусцілі 6 эпізодаў і такі, цяжка. Вось, але мы зразумелі, што мы хацім ісці далей і ісці не толькі ў колькасць, але і ў якасць. І таму, вы не паверыце, але мы выпусцілі не проста падкаст, мы выпусцілі відэа-падкаст. Што гэта значыць? Гэта значыць, што вы сможаце нас не толькі паслухаць, але і пабачыць. І, як мне падаецца, у нас выйшаў такі адзін з самых глыбокіх, шчырых і такіх напоўненых эпізодаў. Я б не заганяў сябе, таму што мы якраз наадварот, мне падаецца, што беларусы дуже часта заганяюць сябе. І раз ён пра Андрэя альбо Андруся Горвата. А яшчэ ён, зразумела, дуже смешны. Маленькі трактар у галаве Насці.